той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа, вам зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Узлюбленыя, сённяшнім днём у санктуарыі Маці Божай Фацімскай фактычна распачынаюцца трыдум святкавання, прысвечаныя першым яўленням Маці Божай у Фаціме. І ў вашым санктуарыі будзе шмат цікавых падзей з таго, што ўжо ведаю. Але сёння таксама тая прыгожая падзея, калі многія з нас, таксама лучачыся праз інтэрнэт, жадаюць прысвяціць сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. Часам паўстае пытанне, ці гэтае прысвячэнне ёсць патрэбным. Ведаеце, адказ на гэта пытанне гучыць нават ужо ў сённяшнім Евангеллі, калі на словы Марыі Езус чыніць цуд у Кані Галілейскай. На словы Марыі. Нібыта гучаць словы: «Ці ж гэта мая альбо твая справа», але мы ведаем вынік гэтай размовы. Вада перамяняецца ў віно. Таму што яго папрасіла Марыя. Езуса папрасіла Марыя. Калі назіралі яўленні ў Фаціме і катэхезы, прысвечаныя гэтым яўленням, яны не толькі былі прысвечаны фацімскім яўленням, катэхезах, которые былі 32, фактычна яшчэ адна з'явіцца ў бліжэйшым часе. На гэтым цыкл катэхез закончыцца не таму, што яны няма што больш гаварыць пра Марыю. Не, я не ставіў мэту, каб все перасказаць, што Марыя ўчыніла. Гэта немагчыма. З простай прычыны, што ёсць рэчы афіцыйна зацверджаныя, а ёсць рэчы яшчэ прыватныя, дзе таксама годныя веры, калі Маці Божая дзейнічаць у жыцці чалавека. Але мэтай гэта ўсяго было зазначыць і паказаць, што Марыя з'яўляецца самай надзейнай дарогай да Бога. І так, як узгадаў на пачатак святой Еўхарыстыі, гэтая праўда вынікае нават адтуль, што яна 30 год навучала Хрыста і вучылася ад яго. Хто ж, як не Марыя, будзе лепш ведаць дарогу, што чыніць, што Езусу падабаецца найлепш, як пражыць жыццё, каб гэта жыццё ў Божых вачах было найпрыгажэйшым. Канешне, аб гэтым ведае Марыя. І таму адсюль выплывае яе клопат пра чалавека, асабліва ў сучасным часе, в апошніх гадах, дзесяцігоддзях, калі Марыя нястомна пераказвае людзям слова ад свайго сына. Навяртайцеся, перамяняйце сэрцы, слухайце прыказанні Бога, выконвайце тое, што запрашае, да чаго запрашае мой Хрыстус, бо інакш ідзеце не той дарогай, і фактам з'яўляецца, што існуе пекла, а я б не хацела, каб ваша несмяротная душа туды трапіла. Калі закончыліся афіцыйныя яўленні Маці Божай у Фаціме, мы мала ведаем аб яўленнях прыватных, таму што аб афіцыйных яўленнях гаворыцца больш часцей. 13 кастрычніка заканчваюцца афіцыйныя яўленні, але Луцыя, якая ўступае ў кляштар, спачатку сясцёр Дэрэтыушак, пазней сясцёр Кармелітанак, да яе прыходзіць Марыя
Яна не раз записывае ў сваіх дзённіках, якія наказваюць ёй пісаць папы рымскія, не адзін нават папа рымскі, з прычыны беатыфікацыі Жасінты, Францішка. Папа просіць: напішы дзённік, і робіць гэта аж 4 разы. І Луцыя ўзгадвае, што не раз прыходзіць да яе Марыя, да яе паяўляецца Езус. Нават Жасінта, калі памірае, дыходзіць да вечнасці, яна даже гаворыць: «Мяне Марыя забярэ, а ты, Луцыя, памятай, Маці Божая казала, што яна цябе пакідае, каб ты усталявала набажэнствы да першых субот месяцаў. І Марыя табе сказала, што яна яшчэ прыйдзець прасіць, каб прысвяцілі Расію беззаганнаму сэрцу Марыі. У цябе заданне, памятай аб гэтым». І Луцыя запісала гэта словы Жасінты. І пазней адбываюцца тыя рэчы, которые вельмі часта ўводзяць у заклапатанне папаў рымскіх таксама. Напрыклад, Пій XI, ён не до конца давярае прыватным яўленням, нягледзячы на тое, што раздае абразкі Маці Божай Фацімскай, але на пачатак паяўляецца сумнеў. Папа Пій XII прысвячае Расію беззаганнаму сэрцу Марыі аж 3 разы, 2 разы у кароткім часе. І цікава, што гэтае прысвячэнне чыніць тое, што Марыя яўляецца Луцыяй, і гаворыць, што папа не зрабіў гэта так ва ўсёй паўнаце, як я прасіла, але нават і гэтае прысвячэнне дасць пэўныя часткі, пэўныя ласкі для свету. І папа робіць прысвячэнне 31 кастрычніка 42 году, калі ідзе вайна, і буквально праз 4 дні 4 лістапада фіксіруецца ў гісторыі сусвету, што нямецкая армія мае першае вялікае паражэнне. Африка корпус, которым кіруе Эрвін Роммель, ідуць на Суэцкі канал, і гэта танкавы корпус поўнасцю амаль што знішчаны. Там можна сказаць супадзенне. Але паглядзіце, у гісторыі ёсць іншыя моманты, которые выключаюць такое супадзенне. Калі папа Ян Павел II чыніць чарговае вялікае прысвячэнне, это ўжо будзе 5-е, бо яшчэ іншыя папы рымскія прысвячалі, але у асабістым гроне папа Павел VI, калі трываў другі Ватыканскі сабор, і ў Ватыкане было шмат прадстаўнікоў розных краін, біскупаў, кардыналаў, арцыбіскупаў. Папа робіць все-таки это прысвячэнне прыватнае, і Луцыя сцвярджае, што это не выконвае просьбу Марыі. Ян Павел II у Фатіме у 1982 годзе 13 мая робіць прысвячэнне Расіі беззаганнаму сэрцу Марыі. Год перад гэтым, 13 мая 1981 года, у папу страляюць. Но в Ватыкане, калі ён выходзіць до людзей, атрымлівае кулю, і папа застаецца жывы, і пазней скажуць, што хоць страляў тэрарыст, але куляй кіравала Марыя. Міліметры не хапала, каб закрануць аорту, і смерць была б непазбежнай. І на пляцу была фігура Маці Божай Фацімскай, і калі папа папраўляецца, ён добра разумее, што это Марыя з Фацімы яго ацаліла. Ян Павел II ведае таямніцу трэцюю Фацімскую. Папярэднія папы рымскія таксама ведалі, але не уяўнялі яе. І папа Ян Павел II добра ведае, што трэцяя Фацімская таямніца, у ёй гаворыцца пра стрэл у папу, тое, што ў папу будуць страляць. І папа, калі здараецца гэта, папраўляецца, наступны год, 1982 годзе, накіроўваецца ў Фатіму. Перад святой імшой 20 хвілін размаўляе прыватна з Луцыяй. Ніхто не ведае аб чым, таму што гэтую размову не запісывалі. Пра гэтую размову папа не даваў нікаму адчоту. Але можна дадумацца, аб чым гаворыць містычка, якая размаўляе з Марыяй, і папа, які кіруе касцёлам. Гэтая размова, напрыклад, напэўна, будавала ў веры і аднаго і другога, і папа, прыслухоўваючыся Луцыі пасля святой імшы, у еднасці з усімі біскупамі робіць чарговае прысвячэнне Расіі беззаганнаму сэрцу Марыі. Бо Марыя гаворыць, што посткамуністычная прастора стане рассаднікам філасофіі, якая будзе нішчыць людзей, краіны. І для того, каб гэта не сталася, я прыйду, каб прасіць аб прысвячэнні Расіі беззаганнаму сэрцу Марыі.
І папа гэта чыніць у Фатиме, але таксама пасля гэтага прысвячэння Луцыя праз пэўны час сцвярджае, што гэта не было спаўнення фатімскіх просьбаў. Чаму? Таму што лісты да біскупаў даходзяць запозна. І папа не чыніць гэта ў еднасці з усімі біскупамі. Калі ён аб гэтым даведваецца, папа чыніць чарговае прысвячэнне у 1984 годзе 25 сакавіка. Это дзень звеставання на свяцейшай Панні Марыі. Робіць гэта ў Ватыкане. Запрашае біскупаў загадзя, 3 месяцы перад гэтым рассылае ўсім запрашэнні долучыцца. Многія з біскупаў іерархаў прыязджаюць у Ватыкан. Многія біскупы застаюцца ў сваіх дыяцэзіях і разам з вернікамі у гэты дзень прысвячаюць і Расію, свае краіны бездаганнаму сэрцу Марыі. Цікава, што нават і ў гэты дзень папа не адважваецца назваць слова «Расія», так як просіць Марыя. Калі падыходзіць той момант, што трэба сказаць, што Расія, папа некалькі секунд трывае ў цішыні і гаворыць, прысвячаю все краіны, якія найбольш гэтага патрабуюць. Канешне, адразу цікаўскія людзі звяртаюцца да Луцыя і пішуць, ці гэтае прысвячэнне спаўняе просьбы Марыі. І Луцый адказвае, што папа зрабіў усё, што мог, а гісторыя пакажыць. Папа зверыўся свайму сакратару, яшчэ аднаму кардыналу, што не адважваўся назваць слова «Расія». Чаму? Таму што посткамуністычная прастора была ва ўсёй сваёй сіле. Папа перажываў за касцёл, які знаходзіўся ў краінах посткамуністычных, і перажываў, што гэта можа паўплываць на людзей, простых вернікаў, і таму папа не адважваўся гэта ўчыніць. Але цікава, што пасля гэтага прысвячэння, калі я шукаў розныя цікавыя рэчы, чытаючы сцверджання Луцыі, бо ёсць доступ да некаторых пісанняў Луцыі, яна сцвярджае, што цікава адбылася рэч, што гэтае прысвячэнне уратавала свет ад нуклеарнай вайны. Ведаеце, я пачаў шукаць, якая нуклеарная вайна, што было. Это час вялікага напружання зімнай вайны паміж Захадам і постсавецкай прасторы. Можам праглядзець у гісторыі это. І напружанне было настолькі вялікае, гонка ўзбраення, што невядома, як бы это скончылася. Я нашоў нават такі ролик у Ютубе, калі чалавек, не веруючы, просты аналітык, апавядае так: невытлумачальны ўзрыў ракет у Севераморску. Гаворыце, май 1984 год. Ніхто не можа растлумачыць, як, і вырашылі, напісалі, што недапалены акурак зрабіў так, што 80% прыгатоўленай зброі была знішчана. І цікава, што ён не гаворыць, гэты чалавек толькі адно, што это адбылося 13 мая. Таму што это чортава дзюжына ў вачах многіх людзей. А Луцыя ў сваім дзённіку запісала пазней, што дзякуючы Марыі свет быў уратаваны ад небяспекі ядзернай зброі. Я калі шукаў больш інфармацыі, аказваецца, там былі ракеты, якія здольныя былі нясці ядзерную зброю. Невядома, да чаго это рыхтавалася. Гонка ўзбраення паказвала, што Савецкі Саюз разумеў, што калі не ўдарым цяпер, магчыма, мы не дагонім Амерыку і гэтак далей. І ва ўсім гэтым можна ўбачыць прысвячэнне Марыі ратуе ад ядзернай зброі, вайны. Можна сказаць, супадзенне, але я не веру ў такія супадзенні. Тым больш Луцыя пацвярджае гэта словамі Марыі. 2020 год, 25 сакавіка, чарговае прысвячэнне папам Францішкам. Што адбылося наступнага дня, это ўжо пашукайце самі. Я прамаўчу аб гэтым. Але ведаеце, прысвячэнне Марыі мае сэнс. Як агульнае, супольнае, так і асабістае. Марыі альбо Езусу Хрысту праз рукі Марыі. Ведаеце, я як святар сустракаюся з рознымі асобамі, і розныя асобы дзеляцца сваім досведам Бога, Марыі. І ведаю, што так як прысвячэнне Богу і Марыі дзейнічае, калі я раблю это ад шчырага сэрца, то я таксама маю сведчанне прыватных асобаў. Адна асоба распавядала, калі на Новы год захварэў яе сын,
І хуткая дапамога не ехала хутка, бо хто на Новы год едзе хутка, якраз перад 24 гадзінай прыйшла ў шпіталь, таму што было недалёка, прынесла гэтага сына, паміраючага на руках, можна ўявіць, у якім стане была мама. Доктар 1,5 гадзіны ішоў, так і не дайшоў. На рэцэпцыі была адна жанчына, которая казала: чакайце, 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 чакайце. А сын лежаў на руцэ, і маці без надзейнай сітуацыі, чуўшы пра моц ружаньца, взяла святы ружанец і пачала маліцца. І в пэўным моманце это дзіця ачуняла і пытаецца: мама, а што мы тут робім? Пашлі домой. Пашлі, сынок, і пашлі домой. Эта асоба сёння моліцца разам з намі. Это факты. Іншая мама распавядала, перажываючы асабістыя пэўныя цяжкасці, вельмі горача малілася да Маці Божай. І адчула як бы пацалунак Марыі. І гэты пацалунак быў такім дотыкам глыбокім, што аж прашыла ўсё цела, адчулася любоў Бога. Марыя пачала плакаць, і Божая ласка так агарнула гэтую асобу, што без сумніву было глыбокае перакананне, што гэта падтрымка Марыі. Эта асоба моліцца сёння з намі у святыні. Іншая асоба, да которой Марыя звяртаецца, якая перажыла клінічную смерць 15 хвілін, і Марыя гаворыць: чаго людзі жывуць так, як быццам бы Бога няма? Чаму людзі жывуць так, як быццам бы ніколі паміраць не будуць? Чаму людзі жывуць і са мной не размаўляюць? Эта асоба сёння моліцца з намі. У нас вельмі шмат сведчанняў, як Марыя дзейнічае ў жыцці кожнага з нас, і гэтыя прыватныя досведы, яны вельмі прыгожыя. Да, канешне, калі прыватнымі досведамі дзяліцца на шырокую публіку, не кожны іх прыме, таму іх трэба захаваць для сябе. Але не можна сказаць, што это выдуманыя пэўныя гісторыі, здарэнні, толькі это факт клопату Марыі пра чалавека, які да яе звяртаецца. Сатана ненавідзіць тых, хто прыбліжаецца да Марыі, і ненавідзіць Марыю. Я вас трошку папугаю сёння таксама. Расскажу гісторыю з Оршы. Да? У нас ёсць відеоназіранне, не, камеры сатану не поймалі. І там ёсць такі камп'ютар, і в пэўным моменце ёсць такі элемент, які называецца кулер, які ахаладжае ўсю сістэму. І ён начаў крышку там шумець, трэба было его замяніць. І чалавек, наш парафіянін, гаворыць: отец Михаил, мы зробім там дешево, каштуюць, без пытанняў, калі лепш прыйсці. Ну, прыйду ў панядзелак, мяне дома не будзець, а паколькі жонка твоя там прыбірае, мае ключы, возьми ключы і замяні. І ён гаворыць: прыйшоў мяняць гэты кулер, да, мяняе, і разумею, у доме нікога няма. А на 3-м паверху, так як хтосьці цокае, не каблукамі, только капытамі. Пачаў свет загарацца, тухнуць. Што тварыцца? У мяне валасы дыбам становяцца. Пагаворыць: я выхадзіў з гэтага дома, везде запаліў свет, адкрыў дзверы, выключаў свет і уцекаў, гаворыць: паглядзіце па камерах, отец Михаил, это ненармальна. Я за вас перажываю, вам там жыць. Я говорю: чаго ненармальна? Нармальна. Калі хтосьці распаўсюджае праўду пра Марыю, гэта нармальна. Только сатана нічого не може зрабіць таму, хто давярае Марыі. Это не першы досвед. Раскажу яшчэ адзін балючы досвед, які паказвае, што вельмі важна прысвяціць сябе Марыі. Распачаўся Вялікі пост, і мой суперыёр, ксёндз Ілья, я пробашчу парафіі, да, калі на парафіі ён мой вікар, я ім камандую, калі вяртаюся ў дом, ён камандуюць мной. Ну, так у монахаў. Да. Это цяжка разабрацца, але жыць можна. Да. І ён гаворыць: отец Михаил, можа бы мы зрабілі на Вялікі пост дадатковую пастанову, можа зробім яшчэ 1 гадзіну адарацыі на свяцейшага сакраменту нашай прыватнай ад паловы 10 да паловы 11 у сераду. Говорю: канешне, адарацыя — это заўсёды прыемны час пабыць з Богом. І першая адарацыя, я вельмі глыбока перажыў яе, спаў як немаўля пасля гэтай адарацыі. А ён гаворыць наступнага дня: ну як вам спалася? Цудоўна. А ў мяне трасліся сцены. Выдавалася, лопаюцца муры, землятрус. Усё дрыжыць, трасецца, і выдаецца: ну, што тут тварыцца? Беларусі землятрус. А я паверхам вышэй спаў, мне цішыня поўная. Этой ноччу мы даведаліся, што у Воршы адна мама забіла 4 дзяцей.
пазней скончыла жыццё таксама самагубствам. Сатана бесіцца, асабліва тады, калі разумее, што два святары дадаткова гадзіну адарацыю робіць. Хто ж яшчэ будзе маліцца перад Езусам Христом, як не святары? І сатана ненавідзіць гэта, таму што Дух Святы пачынае дзейнічаць. Закрываюць Маці Божая яму доступ да многіх душаў. Але той, хто на злога духа адкрыта, той, паддаючыся яму, можаце здабыцца на такія крокі, як там такое сталася. Можна сказаць, это супадзенне. Думаю, вся Беларусь ведала пра гэтае падзенне, як маці 4 дзяцей забіла. Але мала хто ведае, што за гэтым стаіць злы дух. Злы дух, который ненавідзіць малітву, ненавідзіць Маці Божую, але нічога не можа зрабіць, калі аддаешся Марыі поўным сэрцам, ўсёй сваёй душою, захоўваючы Божыя праказанні. Нават тады, калі здараецца якісьці ўпадак, бяжыш да споведзі і ведаеш ратунак, злы нічога не можа зрабіць. Паглядзіце, што Бог не стварыў зла. Зло прыйшло праз завісць д'явала, гаворыць Святое Пісанне. Святое Пісанне гаворыць, што сатана забойца. Паглядзіце, што адбываецца ў свеце. Той, хто уважліва слухаў катэхезы пра Марыю, можна было выразна пачуць. Войны, ненавісць. Яны пачынаюцца тады, калі чалавек пакідае Бога. Вайна на пачатак пачынаецца ў сэрцы чалавека. Пачынаюцца думкі аскаржэння, злосці, непрыязні, ацэнкі. Пачынаюцца незадаволенасці. І калі яны выяўляюцца ў словах, учынках, то даходзіць да падзелаў. Бог падзелаў не робіць. Калі чалавек падаецца ўплывам злога духа, пакідаючы Бога, то пачынаецца вайна ў сэрцы і вайна ненавісці з бліжнімі і іншымі. І Марыя гаворыць, адзіным ратункам з'яўляецца духоўная зброя супраць таго, хто чыніць гэтую вайну і выклікае ненавісць у сэрцах. Ружанец. Вазьміце ў рукі ружанец як надзейную зброю. Марыя не гаворыць, што это адзіная найлепшая зброя. Святая Эўхарыстыя. Марыя вядзе да сакраментаў. Марыя вядзе да веры. У Нікарагуа, уяўляючыся, Марыя гаворыць, вывучайце катэхізіс касцёла каталіцкага крок па кроку. Чыніце мір. Не гаварыце пра мір, толькі чыніце мір, будьце людзьмі міру. Марыя гаворыць, жывіце практычна прыказаннямі Бога. І тады ў вашым сэрцы будзе мір. Вельмі небяспечнай справай з'яўляецца, калі я з'яўляюся католікам напалову. Сёння загады Божыя выконваю, а заўтра парушу адзін загад. Падумаеш, паспавядаюся. Канешне, можна нічога вялікага, але такім чынам я даю трэшчыну ў сваёй веры, і сатана, который бачыць маю такую неўпэўненасць у вернасці Богу, будзе атакаваць. Будзе атакаваць табе, што ведае, што грунт паддатны. Чытаў кнігу, прыгожая кніга Марыя Сагрэды, это містычка, яна зацверджана касцёлам, мела асабісты дар, в 17 стагоддзі жыла, памерла 1665 годзе. Яна мела дар біялакацыі, нават пераносілася на іншы кантынент, і там навучала племя хумана, малітве на ружанцу, катэхізіс навучала, гаварыла, да вас прыйдзе святар, прывязе сакраменты. І гэтая містычка апісвае між іншым пра падзеі першага касцёла, змест якіх, конечно, няма ў Евангеллі, і напісвае, як першы касцёл, атрымліваючы шматлікія дары ласкі, навяртаўся. Людзі, якія бачылі, як дзейнічае Божы дух, прадавалі ўсё, прыносілі да ног апосталаў, раздавалі патрабуючым. І вот была одна жанчына, которая таксама прыняла сакрамент хрост, перажила Божую ласку, перажила блізкасць Бога, але па прычыне фізычнай хваробы, цяжкай, залеглай фізычнай хваробы, у яе сэрцы паявіўся сумнеў. У яе сэрцы паявіўся недавер, холад да Бога, да таго, што навучалі апосталы. І напісвае, што гэтая жанчына, калі сатана ўбачыў холад да навучання апосталаў, этую жанчыну ён заатакаваў. Ён прыйшоў да яе ў постаці жанчыны і сказаў, што не слухай тое, што гавораць апосталы, гэта небяспечна, яны ўводзяць цябе ў зман. Але гэтая жанчына гаворыць, але ж Марыя так лагодна да мяне прамаўляла, так лагодна падыходзіла да мяне, няўжо і яна ўводзіць у зман.
І сатана їй сказав, що гэта самая небяспечная асоба, яе трэба баяцца больш за ўсіх. І яна паслухала злога духа, і скамянелае сэрца яе убачыла Марыя ў візіі. І апостол Ян паспяшыў да этой жанчыны, прабаваў пераканаць, яна яго не слухала. Пазней Марыя малілася паводле Марыі Сагрэды за эту жанчыну і пераконвала яе. І цікавае было апісанне, што эта жанчына ў скрусе сэрца змагла вярнуцца праз веру касцёла, праз веру, якую ўчыніла ў сваім сэрцы. Марыя выпрасіла гэты дар, але небяспечным з'яўляецца, што сатана атакуе тады, калі я не упэўнены, калі я часткова служу Богу, а часткова дапускаю грэх, нявернасць, абыякавасць і лічу, што это нармальна. Сатана выкарыстоўвае гэты час, гэты момант. Узлюбленыя, чаму на заканчэнне гэтых катэхез, якія былі ў Радыё Марыя, я вельмі ўдзячны Радыё Марыя, прадстаўнікам Радыё Марыя, якія сёння таксама з намі, за катэхезы і сам этап падрыхтоўкі да прысвячэння. Чаму ён вельмі важны? Таму што Марыя, як я ўзгадаў, найлепш ведае, што нам патрэбна для таго, каб падабацца яе сыну Езусу. Дазволь, каб, увайшоўшы ў адносіны з Марыяй, нават як нявольнік, не ў тым значэнні, што я адмаўляюся ад сваёй уласнай волі, толькі ў значэнні поўнай паслухмянасці і даверу. Дазволь, каб Марыя падказвала і кіравала тваім жыццём. А яе рука будзе рабіць это вельмі далікатна. Будзеш больш яскрава бачыць, што дабро, а што зло. Будзе больш сілы выбіраць дабро, пазбегаць зла. Будзе больш унутранага святла, міру, пазнання, што Богу падабаецца, а што трэба ўнікаць. Будзеш больш выразна чуць голас Бога ў сваёй душы, ў сваім сэрцы, который будзе заахвочваць да чагосьці, а запрашаць часам пэўныя рэчы пазбегаць, таму што так дзейнічае Марыя. Яна вельмі далікатная. Узлюбленыя, на заканчэнне яшчэ дадам, што мяне цікавіць яшчэ іншая рэч, але яна закрытая пакуль што. Луцыя, калі адыходзіла з гэтага свету ўжо ў нашым стагоддзі, яна таксама пакінула нататкі. Цікава. Марыя, напэўна, прыходзіла яшчэ не раз, але многіх рэчаў яшчэ не ведаем. Але гэтыя нататкі і гэтыя сустрэчы, которые гаварыла Марыя, яны поўныя надзеі. Але гэтая надзея зрэалізуецца тады, калі я свядома і добравольна буду выбіраць Бога і яму вернасць. Захвочу вас да гэта цэлым сэрцам, шчырым словам, бо ведаю, што той, хто даверыўся Марыі, ніколі не пасаромеецца навекі. Некаторыя асобы гаварылі так: отец Михаил, гаварыце пра Марыю. Гаварыце пра Марыю, таму што яна моцная апякунка. Гаварыце, каб все чулі, што Марыя вельмі надзейная абарона перад злым духам. Гэта асобы простыя, звычайныя, але якія дасведчылі дзеяння моцы Марыі, моцы Бога ў яе жыцці. Таму няхай гэтае слово будзе запрашэннем, каб даручыць сябе Езусу Христу праз рукі Марыі і не выпускаць з рук святы ружанец. Амен.